Наколькі Лукашенко падняў сабе зарплату, якія грошы афіцыйна зарабляе яго жонка Галіна Радзівонаўна і што будзе, калі яна раптам стане удавой. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Самая гучная навіна гэтых дзён – падзенне самалёта авіякампаніі Азербайджан Airlines, які ляцеў з Баку ў Грозны. У палёце борт атрымаў нейкія загадкавыя пашкоджанні, але самалёту не дазволілі прызямліцца ні ў адным з расійскіх аэрапортаў, нягледзячы на просьбы пілотаў аб экстраннай пасадцы. Акрамя таго, у лайнера назіраліся дзіўныя праблемы з сістэмамі навігацыі. У выніку самалёту было загадана ляцець праз Каспійскае мора ў бок Актау у Казахстане. У выніку сітуацыя скончылася трагічна. Лайнер не дацягнуў і ўпаў блізу аэрапорта Актау. На борце было 67 чалавек, у тым ліку 37 грамадзян Азербайджана, 16 расейцаў, 6 казахстанцаў і 3 грамадзян Кыргызстана. У авіякатастрофе загінулі 38 чалавек, 29 выжылі. Стан 7 выжыўшых медыкі ацэньваюць як вельмі цяжкі. Галоўнае пытанне на дадзены момант, што пашкодзіла самалёт. Еўраньюз са спасылкай на свае крыніцы ва ўрадзе Азербайджана кажа, што прычынай крушэння стала расійская ракета класа «Зямля-паветра», то бок самалёт збіла расійская супрацьпаветраная абарона. Другое пытанне, чаму лайнеру не далі сесці ў найбліжэйшых аэрапортах? Тут пакуль ёсць розныя версіі, але адна з іх вельмі страшная. Згодна з ёй, расіяне спецыяльна перанакіравалі самалёт у Казахстан. Па гэтай версіі яны спадзяваліся, што борт не дацягне, упадзе ў Каспійскае мора, усе сведкі загінуць і тым самым усе сляды будуць схаваныя. Але падкрэслім, гэта толькі адна з версій. Новыя прыколы і жарты Лукашэнкі. Гэтымі днямі ён знаходзіцца ў Санкт-Петербургу, дзе праходзяць саміты СНД і Еўразійскага эканамічнага саюза. Паездку Лукашенко адразу пачаў з жартаў. Я Владимир Владимирович сказал, что Питер – это наш город. Это правда. Далей таксама не абышлося без прыколаў. На другі дзень яго візіту Наталія Эйсмент выклала дзіўныя фотаздымкі. Маўляў, нават у Піцеры Лукашенко пачынае раніцу з таго, што б'е дровы ў чарговым вясёлым каўпаку. Навошта ён гэта робіць, незразумела, але больш цікава тут, дзе Лукашенко ўзяў і дровы, і гэты няеглы капялюш. Няўжо ён возіць іх сабою ў самалёце, альбо гэта ўваходзіць у яго райдер? Тыпу, прымаючы бок, абавязаны прадаставіць Лукашенку не толькі ахову і спальнае месца, але і купу дроваў, сякеру і дзікаваты каўпак. Вы будзеце смяяцца, але праўдай аказаўся другі варыянт. Лукашэнкаўская прэс-сакратарка Наталія Эйсмент паведаміла, што яе начальнік б'е дровы ў якасці традыцыйнай разгрузкі. Далей цытата. У Расіі заўсёды дапамагаюць, і сякеры, і дровы для Лукашэнкі заўсёды нагатове. Колькі афіцыйна зарабляюць Александр Лукашенко і яго жонка? Цэнтр Выбаркам апублікаваў дэкларацыі аб даходах усіх 5 кандыдатаў у прэзідэнты Беларусі. Самы вялікі гадавы даход у Александра Лукашэнкі – 203 590 рублёў. Пазначана, што гэта яго заробак за 2023 год. Нескладана палічыць, што месячная зарплата Лукашэнкі атрымліваецца амаль 17 000 беларускіх рублёў, ці прыкладна 5600 даляраў па курсу 23 года. Але гэта сума да выліку падаткаў. Чыстымі выходзіць прыкладна 4800 даляраў. Атрымліваецца, што зарплата Лукашэнкі падрасла, бо ў такой жа дэкларацыі перад выбарамі 2020 года яго зарплата пасля падаткаў складала менш за 4000 баксаў. То бок Лукашенко сам сабе падняў заробак недзе на 1000 даляраў. Для параўнання, сярэдняя зарплата ў Беларусі сёння недзе 1600 рублёў. Такім чынам, месячны заробак Лукашэнкі ў 10 разоў большы за сярэдняга беларуса. Адметна, што калі верыць дэкларацыі, то іншых крыніц даходаў, акрамя зарплаты, у Лукашэнкі няма. Па ўзросце ён ужо можа прэтэндаваць на пенсію, але згодна з дэкларацыяй ніякай пенсіі яму не плацяць. Таксама цікава, што афіцыйна у Лукашэнкі ўвогуле няма ніякай маёмасці. Ані жылля, ані транспартных сродкаў на яго не зарэгістравана. Сыны Лукашэнкі, дарэчы, у дакуменце не пазначаныя, бо Віктар і Дмітрый паўналетнія, ад іх дакументаў не патрабуецца, а вось дэкларацыя Колі павінна быць апублікаваная, калі яго афіцыйна прызнаюць сынам Александра Лукашэнкі. У той жа дэкларацыі кандыдаты абавязаныя указваць і даходы іх мужоў ці жонак. Лукашенко, як вядома, так і не развёўся з Галінай Радзівонаўнай, таму яе даныя таксама ў дакуменце.
Там пазначана, што жонка Лукашэнкі жыве за пенсію і даходы ад акцый шклоўскага масларобчага заводу. За 23 год яна атрымала 9200 рублёў, ці 766 рублёў на месяц. Мякка кажучы, вельмі сціпла. Пры гэтым на Галіну Лукашэнку па-ранейшаму аформлены вялікі дом у Шклове, амаль 200 квадратаў, а таксама яна мае палову 54-метровага дома ў Шклоўскім раёне. Тут варта зноў нагадаць пра такі парадаксальны момант, бо згодна з апошнімі законамі, калі Лукашенко памрэ, то ўся яго сям'я пачне атрымліваць выплаты, роўныя яго прэзідэнцкай зарплаце. І калі яго жонка Галіна стане ўдавой, то яе даходы ўзляцяць да нябёсаў, бо вось што атрымліваецца. Пры жывым Лукашэнку яна афіцыйна мае 766 рублёў на месяц, а пры нежывым будзе атрымліваць ажно 17 тысяч беларускіх рублёў. На другім месцы па даходах ідзе Олег Гайдукевіч, і згодна з яго дэкларацыяй у 23 годзе ён атрымліваў зарплату, прафсаюзныя выплаты і ўзнагароды па дамовах, а таксама даходы ад продажу аўтамабіля. Усяго ён атрымаў 157 707 беларускіх рублёў. У адрозненні ад Лукашэнкі Гайдукевіч мае і транспартныя сродкі, і нерухомасць. Ён валодае кватэрай плошчай у 60 метраў у Мінску, а таксама аўтамабілем Dodge Challenger 2019 году выпуску, матацыклам Honda 2009 года і матацыклам Мінск 2022. Амаль столькі ж зарабіў і кандыдат ад праўладных камуністаў Сяргей Сыранкоў – 157 637 рублёў. Гэта зарплата, прафсаюзныя выплаты і даходы ад продажу аўто. Сярод маёмасці, якой валодае Сыранкоў, паказаны жылы дом плошчай 96,5 квадратных метраў у гарадскім пасёлку Краснаполле Магілёўскай вобласці, а таксама легкавы аўтамабіль Peugeot 2018 году выпуску. Гадавы даход жонкі Сыранкова склаў 14 831 рубель. Гэта заработная плата, матэрыяльная дапамога і даход ад продажу асабістых рэчаў. Іншы спойлер, Александр Хіжняк пазначыў 121 тысячу рублёў гадавога дахода. У яго ёсць кватэра ў 76 квадратаў у Мінску, легкавы аўтамабіль Toyota 2008 года, Lexus 2007 і 37 простых акцый прадпрыемства «Аўтаспецтранс». Заробак жонкі Хіжняка таксама сціплы – 14 тысяч беларускіх рублёў. Самым жа бедным кандыдатам нечакана аказалася Ганна Канапацкая, бо па афіцыйных даных за 23 год яна зарабіла 93 тысячы беларускіх рублёў. Гэта аформлена як заробак, даход ад прадпрымальніцкай дзейнасці і дывідэнды. Канапацкая мае мінскую кватэру плошчай у 88 метраў, палову адміністрацыйнага памяшкання, таксама пазадорожнік Range Rover Evoque 2017 года выпуску. Акрамя таго, і Лукашенко і яго так званыя канкурэнты пачалі рэгістраваць сваіх давераных асоб, і персанажы там вельмі паказальныя. Так, у Лукашэнкі ў спісе давераных асоб ажно 15 чалавек. Гэта і кіраўнік БТ Іван Эйсман, старшыня праўлення Беларусбанка Віктор Ананіч і кіраўнік БРСМ Лук'янаў, а таксама трансплантолог Румо і оперны спявак Громаў. Ёсць там і Дмітрый Баскаў, і Наталя Качанова, і нават пацешны гомельскі ваенкам Крываносаў. Такая разнастайнасць тлумачыцца вельмі проста. У цяперашніх рэаліях гэта знак своеасаблівай павагі і набліжанасці да Лукашэнкі, і адначасова своеасаблівая дэманстрацыя таго, што Лукашэнку, маўляў, падтрымліваюць прадстаўнікі максімальна шырокага спектра сфер, ад культуры да спорту, ад медыцыны і да арміі. Фармальна гэтыя людзі цяпер могуць весці агітацыю замест Лукашэнкі, праводзяць мерапрыемствы і удзельнічаць у дэбатах. Праўда, усё тое самае яны маглі рабіць і без статусу даверанай асобы. Адзначым таксама, што Ганна Канапацкая знайшла сабе толькі 7 давераных асобаў, сярод якіх ёсць яе сын. Нагадаем, што ў 2020 годзе Алексей Канапацкі званіў у міліцыю з даносам на Мінчукоў, якія развешвалі стужкі. Увогуле ў спіс можна ўключыць 30 чалавек, аднак выглядае, што такой колькасці прыхільнікаў у Канапацкай проста няма. Ёсць і іншыя парадоксы беларускіх выбараў. Выглядае, што праўладныя ідэолагі адчулі асалоду ад дырэктыўнай арганізацыі флэшмобаў і таму сталі ладзіць іх ледзь не кожны тыдзень. Толькі паспелі адгрымець флэшмобы нада і пад сцягам краіны, як у сеціва пайшла новая хваля аднатыпных праўладных відэа. Гэтым разам улады вырашылі рассакрэціць частку членаў выбарчых камісій. Я член избирательной комиссии, и я этим горжусь. Я член избирательной комиссии, я этим горжусь. Я член избирательной комиссии, и я этим горжусь. Такіх ролікаў цяпер выкладваюць дзясяткі, і гэта вельмі дзіўна, бо пасля 2020 года ўлады паабяцалі забяспечыць будучым фальсіфікатарам ананімнасць, у адрозненні ад ранейшых часоў. Поўныя спісы членаў выбарчых камісій цяпер нідзе не публікуюцца.
Але ж ці то у Лукашэнкі, ці то у яго чыноўнікаў раптам нешта радыкальна змянілася, і цяпер членаў выбарчых камісій загадана кінуць на амбразуры публічнасці. Праўда, у чым сэнс гэтага пакуль не разумее ніхто, але большасць такіх відэа запісваюць у Магілёўскай вобласці, таму магчыма, што гэта не маштабны загад зверху, а лакальная дзіўнаватая ініцыятыва мясцовых чыноўнікаў. Беларуская міліцыя зноў страляе. Цяпер у Брэсце. Пакуль ёсць толькі афіцыйная версія сілавікоў, якая гучыць так. Сотрудники 6-го управления по Брестской области ГУБОПИК МВД установили причастность 46-летнего жителя областного центра к деструктивной деятельности. Для проверки информации оперативники совместно с бойцами отряда специального назначения «Шторм» внутренних войск МВД остановили автомобиль под управлением фигуранта, представились и предъявили служебное удостоверение. Однако мужчина закрылся в машине, на требование выйти не реагировал, затем начал движение, совершив наезд на одного из сотрудников. Пасля, калі верыць міліцыі, каб спыніць машыну, сілавікам давялося страляць, прычым падобна, што яны ці то паранілі таго падазраванага, ці то проста жорстка збілі яго пры затрыманні, бо ў паведамленні міліцыі гаворыцца, цытата: «Парушальнік атрымаў нязначныя траўмы, яму аказана неабходная медыцынская дапамога». Тут таксама адзначым, што на словах, канешне, міліцыя паводзіла сябе ветліва і правільна. Спецназаўцы нібыта прадставіліся, паказалі пасведчанні і гэтак далей. Але ж у відэа, якое паказалі сілавікі, ніякіх кадраў затрымання няма. Гэта можа сведчыць пра тое, што афіцыйная версія, скажам так, трохі прыўкрасіла рэальныя паводзіны людзей у форме. Акрамя таго, сілавікі паказалі, як ламаюць дзверы ў дом мужчыны. Па іх словах, у яго жылі знайшлі светлашумавыя гранаты і ёмістасці з рэчывам падобным на порах. Цяпер на затрыманага ўжо завялі крыміналку за наезд на сілавіка. За гэта яму пагражае да 7 гадоў калоніі, але ж калі ў мужчыны сапраўды знайшлі гранаты і нейкія выбуховыя рэчывы, то гэта яўна не канец гісторыі. Феерычная даверлівасць і дзікія сумы. Махляры прыдумваюць усё новыя і новыя схемы па выцягванні грошай з беларусаў. Цяпер ахвярай ашуканцаў стала жыхарка Брэста, якая хацела купіць новую машыну. Жанчына знайшла ў садсетках прапанову прывезці транспарт з-за мяжы. Спісалася з так званымі прадаўцамі, перавяла ім 57 000 рублёў і села чакаць сваё новае аўто. Але ж дастаўка машыны пастаянна адкладвалася, і калі жанчына зразумела, што тут нешта не так і запатрабавала свае грошы назад, прадаўцы папросту зніклі. Іншай ахвярай махляру стала 66-гадовая выхавацелька дзіцячага садка з Мінска. Яна вырашыла стаць інвестарам. Знайшла ў інтэрнэце прапанову нейкага банка і пакінула там свае кантактныя даныя. Як вы, напэўна, ўжо здагадаліся, прапанова на самай справе была не ад банка, а ад махляроў. Яны звязаліся з мінчанкай, нібыта зарэгістравалі яе на біржы і, само сабою, у першыя ж дні паказалі, як грошы на рахунку даверлівай жанчыны павялічваюцца ў геаметрычнай прагрэсіі. У выніку выхавацелька уклала ў тыя псеўдаінвестыцыі ўсё, што мела, а таксама пазычыла грошы ў знаёмых і ўзяла 4 крэдыта. Затым махляры зніклі, а жанчына згубіла больш за 50 000 беларускіх рублёў. Але ж падобна гэтая гісторыя яе нічому не навучыла, бо далей пачалася феерычная другая серыя. Зразумеўшы, што яе абдурылі, мінчанка не пайшла ў міліцыю, а замест гэтага яна ўбачыла ў інстаграме рэкламу нейкага сервіса, які вяртае скрадзеныя махлярамі грошы, і напісала туды. Само сабою, гэта былі такія ж ашуканцы. Паціху яны выцягнулі з жанчыны яшчэ амаль 50 000. Такім чынам, мінчанка страціла агулам 97 000 беларускіх рублёў і толькі тады пайшла ў міліцыю. Сілавікі завялі крымінальную справу, але ж вярнуць грошы хутчэй за ўсё ўжо будзе немагчыма. Але і гэта не апошняя гісторыя, бо іншая мінчанка на працягу 7 месяцаў аплачвала паслугі таролага, якога знайшла ў інтэрнэце. Той абяцаў жанчыне нейкія абрады для абароны яе сям'і ад праблем. Жанчына верыла і спраўна плаціла. Агулам яна сплаціла таролагу больш за 70 000 беларускіх рублёў, плюс набрала даўгоў, і цяпер у гэтай магіі разбіраецца мінская міліцыя. Бяда здарылася на каляды. У Магілёўскім раёне цалкам згарэў вясковы дом. На парэштках хаты ратавальнікі знайшлі целы 2 чалавек, гаспадара дома і нейкай жанчыны, якая меркавана прыйшла да яго ў госці. Прычыны ўзгарання яшчэ высвятляюцца, але папярэдняя версія банальная. Хутчэй за ўсё да бяды прывяла неасцярожнасць пры курэнні.
Чаго чакаць на Новы год? Сіноптыкі расказалі, якое надвор'е чакае беларусаў. Нармальнага снега не чакайце. Навагодняя ноч будзе цёплай і вільготнай. Папярэдні ўдзень будзе хутчэй восеньская, чым зімовая тэмпература ад 0 да +5 градусаў. Уначы -3 +2, прычым з ападкамі. Таксама і 31 снежня і 1 студзеня па ўсёй Беларусі чакаецца парывісты моцны вецер. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.